Беларусы адрозніваюць па колеру скуры або па колеру і разрэзу вачэй ад іншых немагчыма. Сёння чалавек кім сябе лічыць, тым ён і ёсць. Калі ты сябе лічыш беларусам, незалежна ад таго, на якой ты мове размаўляеш, як ты думаеш, хто твае бацькі, дзе ты нарадзіўся, значыць ты беларус. Гэта пытанне самаідэнтыфікацыі чалавека. Трэба спытацца ў чалавека, хто ты. І ён адкажа. Чаму я сябе лічу беларусам? Таму што я быў выхаваны у беларускім асяродку. Сярод беларускіх кніг, сярод беларускай мовы. Гэта моя краіна, не дзяржава. Сёння дзяржава адна, заўтра другая. Дзяржава – гэта чыноўніцтва. А гэта краіна, гэта людзі, гэта ландшафты, гэта гісторыя, гэта сённяшні дзень, калі мы кажам пра гісторыю, гэта будучыня. Я бачу, што Беларусь – гэта адно непарыўнае цэлае. Учора, сёння, заўтра. І гэта непарыўнае цэлае тое, якое ствараецца, будуецца сёння, у маёй краіне. Гэта еўрапейская краіна, на сёння еўрапейская краіна. Яна і будзе еўрапейскай краінай. Краіна, якая не мае выхаду да мора, а між тым гэта скрыжаванне шляхоў як і ў сэнсе прамым і ў пераносным, скрыжаванне шматлікіх шляхоў як у мінулым, так і ў сённяшнім дні, так і ў будучыні. Без Беларусі немагчыма, Еўропа сябе не зможа уявіць без Беларусі. Беларуская мова – гэта адна з прыкмет таго, што ты можаш называць сябе беларусам, але гэта не абавязковая прыкмета, колькі мы ведаем людзей, якія размаўляюць па-беларуску, а беларусамі сябе не лічаць. У маім лёсе так супала, што і мова, і нацыянальнасць, яны для мяне беларускія. Гэта проста каштоўнасць сама па сабе. Я магу сказаць, што для мяне матчына мова – гэта беларуская мова. Заўсёды дома гучала і беларуская мова, і заўсёды былі побач пад рукой беларускія кнігі. Я думаю, што гэта нейкае зернятка было пасаджана. Калі ты знаходзішся, дапусцім, сітуацыі у нас у Беларусі частыя, што мы, беларускамоўныя, знаходзімся ў меншасці, не трэба быць агрэсіўным. Тады да цябе пацягнуцца. Калі кожны будзе рабіць сваю справу, хто мусіць рабіць па сваім статусе, становішчу ў грамадстве, настаўнік, журналіст, гандляр у краме. Калі ён будзе спакойна рабіць сваю справу, размаўляць па-беларуску, купляць беларускія кнігі, тлумачыць дзецям незразумелыя беларускія словы, беларусізацыя адбудзецца. Калі мы займем іншую агрэсіўную пазіцыю, могуць адбыцца, я б такога не хацеў.